Першы спектакль у брэсцкім акадэмічным тэатры драмы быў пастаўлены яшчэ ў 1944 годзе. З тых часоў на гэтай сцэне прайшло амаль 550 прэм'ер. Цяпер кожны год 7-8 новых пастановак, у тым ліку і для дзіцячай аўдыторыі. Брэсцкі тэатр – гэта адзіны з нашых абласных, з рэгіянальных тэатраў, які мае і паспяхова пацвярджае кожныя 5 год статус акадэмічны. Гэта сведчыць аб тым, што тут працуюць, служаць людзі высокага прафесійнага ўзроўню, што той рэпертуар, які стварае і падтрымлівае тэатр, яго фестывальная гастрольная дзейнасць знаходзіцца на такім узроўні, які дазваляе брэсцкаму тэатру знаходзіцца на тым жа ўзроўні у адным шэрагу з вядучымі тэатрамі, які ёсць у нашай краіне. Па чалавечых мерках 75 шаноўны ўзрост, але брэсцкі тэатр драмы па-за ўзростам. Ён ідзе ў ногу з часам. Сёння тут сфарміраваўся свой рэпертуар, які адрозніваецца свежым поглядам на добравядомыя творы, а таксама эксперыментамі ў галіне жанраў і формаў. Появляются новые технические возможности, которые позволяют нам усовершенствовать деятельность театра. Появляются новые различные технические возможности, которые добавляют спецэффектов. Но самое главное, театр не утрачивает ту связь индивидуального общения между актером и зрителем, которая не дает ни одно другое искусство, которое есть в Беларуси. Унікальны разнастайны рэпертуар, які не толькі захоўвае нацыянальныя традыцыі, але і ўвасабляе найлепшыя сучасныя тэндэнцыі сцэнічнага мастацтва. Усё гэта дзякуючы ўсім супрацоўнікам тэатра, заўважылі на вечары. Таму ў рамках святочнага мерапрыемства не толькі выступленні творчых арганізацый і артыстаў, але і ўручэнне спецыяльных узнагарод і грамат. Я без тэатра сябе проста не смыслю. Первые мои шаги были еще в утробе мамы, она тоже актриса, заслуженная актриса Узбекистана, Давыденко Вера Михайловна. Вот я и начала с тех пор. Первая премьера была в 5 лет, поэтому я себя без театра просто не мыслю. Если ассоциировать слово «театр», для меня это ассоциация с словом «стабильность», потому что на сегодняшний момент театр развивается в прогрессе. Даже мы видели те мероприятия, которые буквально недавно проводили, это тысячелетие, где театр нас принимал большое участие и показал, насколько на высоком уровне справились работники театра. Та же «Белая вежа». За 75 гадоў у тэатры змянілася шмат, але нязменным засталося адно – цікавасць і любоў глядачоў. І святочны юбілейны вечар – яшчэ адно таму пацверджанне. Анастасія Цыкун, Ладзіслаў Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».